Продажы беларускага бензіну на петербургскай біржы за год выраслі ў 26 разоў. А Расія ўжо просіць Менск яшчэ павялічыць пастаўкі паліва. Але ўзнікае пытанне, ці дазволіць Крэмль Беларусі сапраўды зарабіць на сваіх праблемах, ці гэта яшчэ мацней прывязвае беларускую эканоміку да расійскай вайны. Пасля украінскіх удараў па нафтавых заводах у некалькіх расійскіх рэгіёнах пачаліся праблемы з палівам. Ситуация с бензином. Я так думаю, что мы скоро будем заправляться на чем? Ни на чем, по нулям. Масква тэрмінова шукае, чым закрываць дэфіцыт. Расійскі ўрад ужо абмяркоўвае новыя захады падтрымкі імпарту беларускага паліва. Аднак нават расійскія аналітыкі прызнаюць, беларускі НПЗ не здольныя цалкам пакрыць патрэбы расійскага рынку. Менск хутчэй дапамагае Крамлю выйграць час для рамонту пашкоджанай інфраструктуры пасля украінскіх атак. Пачнем ад заявы Новака, віцэ-прэм'ера расійскага, пра тое, што які даручыў павялічыць пастаўкі беларускага паліва на расійскі рынок. Але цяпер беларускае паліва, я так зразумеў, фактычна і так прадаецца ў Расіі праз гэтага расійскага трейдера і па ўнутры расійскіх коштах. То бок Беларусь пакуль што хутчэй ратуе расійскі рынок, чым зарабляе на сітуацыі. Ну, мне вельмі цікава сама пастанова пытання, калі нейкі віцэ-прэм'ер у адной краіне даручае нешта зрабіць у іншай краіне. Гэта шмат чаго кажа пра сапраўдную незалежнасць Беларусі. Гэта па-першае. Па-другое, ну вы добра разумееце, у Беларусі і ў Расіі рэгулюецца рынок паліва, таму што гэта вельмі балюча для насельніцтва. І калі б сёння ў Расіі быў дазволены вольны рынок, вольныя цэны, то, канешне, расійцы пабачылі бы зараз, як у Крыму, не 70 расійскіх рублёў за літр, а ўжо 170, 200, 250. І таму ў Расіі рынок атрэгуляваны, і таму Беларусь ввогуле не мае магчымасці прадаваць па свабодных коштах. І таму гэта тая самая сітуацыя, аб якой кажуць вашы эксперты, аб тым, што ёсць магчымасць паставак, але няма магчымасці вялікіх заробкаў. Але тым не менш, калі параўноўваць з мінулым годам, вырас продаж беларускага бензіну на петербургскай біржы ў 26 разоў. То бок нават вот такая вялізная лічба, як 26, то бок было прыкладна каля 1000 тоннаў, а цяпер 23 і з паловай трошкі больш, то гэта ўсё роўна не тыя лічбы, якія дазволяць зрабіць, так? Не важна, што это вот Ну, аб'ём. канешне, як казалі мои выкладчыкі эканомікі, не трэба знаходзіцца ў такім у ілюзіях адносных паказчыкаў, таму што колькі раз гэта адносны паказчык, але самая лічба вельмі малая, таму вось так яна гучыць 26 малой базы. Так, дзякуй. Базы. Вось. І таму гэта ўсё яшчэ малыя лічбы, непараўнальныя з патрэбамі Расіі, але заўважу, якраз на санкт-петербургскай біржы якраз і быў прададзены беларускі бензін трохі дражэй за расійскі. Гэта цікава паглядзець, што будзе там далей. Але пакуль гэта ўсё ж такі не тренд. Ўсё ж такі агульная сітуацыя такая, што ў Расіі дастаткова сваіх магутнасцей. Украіна вельмі добра перакрывае лагістычныя, робіць ім лагістычныя праблемы і выключае гэтай магутнасці на 2 тыдні ці на 2 месяца. Але гэта ўсё роўна такія часовыя справы і магчымасці зарабіць усур'ёз беларусам. Канешне, на гэтым няма, ну і можна сказаць так шчыра, Крэмль не дапусціць вось гэтага росту коштаў на бензін, а гэта азначае, што як зараз, так яно і будзе далей рухацца наперад. Але Новак разам з тым, ну это было дзіўна так, віцэ-прэм'ер Расіі Новак, ён спачатку сказаў, што так, я даручыў, каб павялічылі нафтавы прыток нафты з Беларусі, і толькі пасля сказаў, што хацеў, каб працягнуць нулявыя увозныя пошліны на беларускі бензін да наступнага лета 2027 года, наступнае, што ён сказаў, а пасля сказаў, ну і прадумаць, якім чынам мы там, недакладная цытата, так, якім чынам мы можам даць яшчэ беларусам зарабіць, так, все-таки некую пошліну, ну там некую фармальную хочуць еще весці, каб там Менск на этом не зарабіў. Вы кажаце, што не заробіць, окей, а ці праблемаў не прынясе вось такая палітыка беларускіх НПЗ, што ўсё аддаваць у Расіі, бо ў нас 3 мільёны, так, складае вось тонн у год, я так разумею. Гэта менавіта бензін. Гэта менавіта. Таму што наша нафтаперапрацоўка агульная магутнасць 24 мільёна тонн, але туды ўлічаны і дызельнае паліва для пасеўной і шмат якія яшчэ віды паліва, а гэта 3 мільёна, гэта толькі выключна бензіны. Калі мы больш экспартуем у Расію,
то і ў нас тады атрымліваецца растуць кошты. Ну, гэта магло б быць так, але і ў нас таксама ў Беларусі ёсць дзяржаўнае рэгуляванне. Мы бачылі вельмі цікавыя такія моманты, калі ва ўсім свеце падае кошт бензіна, а ў нас кошт паліва расце адразу там на 16% за 8 тыдняў. Ён вырас, падаецца, так было, калі не памыляюся. І таму нашы беларускія кошты паліва не звязаныя ні з коштамі сусветнымі, амаль не звязаныя, не звязаныя з тым, што адбываецца зараз у Расіі, таму што і ў Беларусі гэта такая кропка, на якой вельмі уважліва сочыць дзяржава, каб, не дай Бог, беларусы не адрэагавалі на рост паліва. Но я нагадаю нашим гледачам аб тым, што колькі там 15 гадоў таму вось гэты паліўны крызіс, калі Лукашенко знянацку пабачыў народны бунт і тады адкаціў цэны назад. Таму будуць рэгулявацца. Будет дастатковы бензін для Беларусі, пакуль у нас не такое становішча, каб мы ўсё аддавалі ў Расію. Ну, а сама Расія ў сваім асабістым становішчы знаходзіцца звязаным, канешне, з вайной в першую чаргу. То бок не будзе ні роста цэнаў, ні дэфіцыту. Дэфіцыт таксама не чакаем, што все аддамо Расіі, не? Я бы не чакаў дэфіцыт наконт роста цэн. Мы з вами казалі ў гэтай студіі месяца 2 таму, калі пачалася вайна, а в тым, што на сусветным рынке можа адбывацца ўсё, што заўгодна. І мы бачым, як Трамп зараз, ці то перамог, ці то не перамог, я не разабраўся. Магчыма, вы неяк... Мы ўжо кінулі гэту справу. Мы ўжо прынялі, што... Але ён прыпыніў нейкія дзеянні для таго, каб кошты не выраслі да $200 за барэль. Калі б яны былі такія, то, канешне, і беларускі бензін бы адрэгаваў, не змог бы не адрэгаваць. А вось гэтых рамах 70 ці 90 ці 100, для беларускай дзяржавы... Для беларускіх НПЗ, для беларускай энергетычнай сістэмы яна гнуткая настолькі, каб гэтыя часовыя цяжкасці, якія цяпер... Часовая цяжкасці. Як я загаварыў. Часовая цяжкасць. Вы сказалі таксама, што гэта часовая, пакуль там рамонты не... Але таксама тут пустыя пытанні, ці ёсць патэнцыял для нарошчвання, ці тая колькасць, якую цяпер вырабляюць беларускія НПЗ, можна павялічыць, каб яшчэ больш дапамагчы Расіі. Такой варыянт. Ёсць адна праблема. Як выглядае бізнес нафтаперапрацоўкі ў Беларусі? Мы берем расійскі бензін, прывозім да сябе, неяк перапрацоўваем і прадаем куды? Ранее мы продавали в страны Западной Европы, там, где бензин по €1,5 за литр. Мы продавали его в Украину. Голландия – это такий хаб, але такий гандлёвый хаб. И это был бизнес, на яким, конечно, Путин глядел, зараблял пошлины, але и Беларусь зарабляла. Зараз, когда ты проводишь нафту, перапрацоўваешь бензин, і назад туды ў Расіі, дзе вельмі невялікія кошты, ніяк не еўра, а вось гэтыя там кошты, там меней за еўра за 1 літр, і гэта не дае умоваў, каб зарабіць. Гэта тая самая нафта, той самы бензін, нічога не адбылося, але мы прадаём яго па такім малых коштах. Таму пакуль мы не пабудуем адносіны зноў з Польшай, Літвой, з Голландией ці Нідерландамі, не ведаю, як зараз трэба казаць, пакуль мы не пабудуем з німі зноў, не аднавім адносіны, у нас не будет зарабляць наша нафтаперапрацоўка. Негледзячы на тое... То бок гэта проста такое месца перапрацоўкі. Так. Расійскае, фактычна для Расіі, так? Месца перапрацоўкі. Так. І таму у нас ёсць вялікае пытанне. Пакуль яно не вырашана, гэта такія, ведаеце, танцы, не болей за тое.